Колькі зарабляе маці Мікалая Лукашэнкі. Ірына Абельская, былая асабістая доктарка Лукашэнкі і маці яго малодшага сына Мікалая, ужо 16 гадоў кіруе рэспубліканскім клінічным медычным цэнтрам. У народзе гэтая клініка, якая знаходзіцца ў веданні ўпраўлення спраў Лукашэнкі, вядомая таксама пад назвай Лечкамісія. І цяпер выданне бюро высветліла, якую заработную плату Ірыне Абельскай налічваюць у клініцы для так званай беларускай эліты. За 2023 год Абельская зарабіла амаль 95 тысяч брута, то бок на рукі гэта недзе 6800 рублёў. Прычым заробак планамерна павялічваўся, і ў 24 годзе Абельская атрымала 82 тысячы за 9 месяцаў. Калі вылічыць падаткі, то выходзіць 7800 рублёў на рукі. Але ж гэта не адзіная крыніца даходаў Абельскай. Яна яшчэ і так званы сенатар, то бок член Савета Рэспублікі. Вядома, што ў 23 годзе лукашэнкаўскія сенатары атрымлівалі каля $1500 у месяц. Таксама Абельскую называлі заснавальніцай прыватнай гімназіі ў Драздах, але ж яе даход адтуль невядомы.